амбітны, мужны і таленавіты. Гэты князь з'яўляўся адной з самых яркіх і неадназначных асобаў свайго часу. Ён увайшоў у гісторыю як абаронца роднай зямлі і як чалавек, які здрадзіў вялікаму княству літоўскаму. Міхал Глінскі паходзіць з роду, які мае татарскія карані. Вельмі цікавы чалавек, вельмі здольны чалавек, рыцар, вайсковы кіраўнік, служыў у Еўропе, выслужыўся там, заслужоны. Заняў выключную пазіцыю пры двары вялікага князя Александра, быў фаварытам, але яго пагубілі амбіцыі. Чалавек аднолькава адважны духам, гэтак хутка думкай і як дуб моцны. Так казалі вялікім княстве літоўскім пра маладога князя Міхала Глінскага. Юнацтва ён правёў за мяжой, дзе вывучаў еўрапейскія мовы і знаёміўся з заходнімі культурнымі здабыткамі. А галоўнае, пры двары імператара Святой Рымскай імперыі Максіміліяна здабываў вайсковую славу. За мужнасць і ваенны талент, што праявіў Міхал Глінскі, імператар Максіміліян надае яму тытул князя Святой Рымскай імперыі. На радзіме Міхал Глінскі хутка становіцца фаварытам вялікага князя Александра і пачынае актыўным чынам удзельнічаць у барацьбе гаспадара з панамі радаю. І як і на полі бітвы, хутка дамагаецца поспехаў у прыдворных інтрыгах. Каб воі дзеля мілай айчыны мужна пачыналі, яе бяду сабой смела засланілі. За дзетак, жонак, бацькоў здароўе сваё не шкадавалі, а братоў з палону вырвалі. З такімі словамі 5 жніўня 1506 года маршалак дворны Міхал Глінскі вядзе харугвы ў бітву з татарамі пад Клецкам і здабывае слаўную перамогу. Ушчэнт разбіўшы варожае войска і вызваліўшы вялікі палон. Але па вяртанні ў сталіцу яго чакаюць не словы віншаванняў, а горкая навіна пра смерць вялікага князя Александра. Але не паспеў яшчэ Міхал Глінскі праехаць праз віленскую браму, а зайздросныя паны рада нагаворамі ўжо пасеялі ў душы новага гаспадара Жыгімонта недавер да дворнага маршалка. І імгненна з фаварыта караля Глінскі ператвараецца ў апальнага князя. Адразу пасля сваёй каранацыі Жыгімонт вызваляе зусім нядаўнага трыумфатара ў бітве з татарамі ад пасады дворнага маршалка. Пазбаўляецца Міхал Глінскі і права кіраваць манетным дваром. Таксама князь страчвае частку сваіх уладанняў. Прыдворныя ворагі Глінска дамагаліся нават таго, што яму было забаронены вольны ўваход у пакоі вялікага князя. Так яшчэ ўчора другі чалавек у гаспадарстве сёння быў пазбаўлены ўсёй сваёй палітычнай моцы. Аднак славалюбны і амбітны князь не збіраўся мірыцца з такім становішчам. Ён імкнуўся давесці Жыгімонту, што ўсе нагаворы не маюць ніякіх доказаў пад сабою. Але гаспадар не хацеў нічога чуць. Тады на адным з соймаў Глінскі кінуў Жыгімонту. Пакушуўся кароль на такую рэч, пра якую і ты, і я потым шкадаваць будзем. Але адказу так і не пачуў. Гэта прывяло да вельмі моцнага канфлікту. Глінскі ні многа, ні мала пакрыўджаны на гэтую справу, надумаўся аддзяліць Русь ад Літвы, дзве часткі вялікага княства літоўскага, стварыць асобную дзяржаву, і звярнуўся з падтрымкай да Масквы. У пачатку лютага 1508 года Глінскі з атрадам у 700 вершнікаў здзяйсняе начны напад на гародню. Гэта быў адкрыты бунт супраць вялікакняцкай улады, які Глінскі пачынае разам са сваякамі з родавага Турава. У гародні ён забівае свайго галоўнага ворага па каралеўскім двары Яна Забярэзінскага. У гэты ж час маскоўскі князь Васіль III прапаноўвае Міхалу Глінскаму ісці да яго на службу, абяцаючы пакінуць яму ўсе заваяваныя падчас мяцяжа землі. І Глінскі цалуе крыж на вернасць Васілю.
З Москвы в накірунку Смоленську выступае 60-тысячное войско. Однако все, что отрымалось у Глинского, это шерох локальных поспехов и подтримка только некоторых аристократов княства. У липені под Оршу подыходит войско Жегемонта, и московские воеводы вырашают за лепшее отступить. Мятежный князь застается без подтримки и покидая Великое князство. И он отправляется в Московию на служение до Василя Третьего. На гэтым бунт былого дворного маршалка и заканчивается. Ён не набыл ничего, а стратил родиму. Як балюче, что таки муж стал негодным себе и своим продкам, скажет неузабаве Жегемонт. А имя Михаила Глинского было выкреслено из усіх грамот у Великим князстве Литовским. Удельничая Михаил Глинский и в военной кампании 1512 года супроть нашего господарства. Але коли стало зразумело, что Василь III не бачит его значной фигурой своей политики, вырашая вернуться на родиму, на службу до великого князя. Однако здрада была выкрыта, и Михаил Глинский опынается у московской вязницы. Там проведе он долгих 13 годов, покуль не сдарится нечаканая. У 1527 годзе адбыўся новы нечаканы і шчаслівы паварот у лёсе Міхала Глінскага. А маскоўскі князь Васіль III вызваляе яго з вязніцы і робіць адным з ваяводаў. У 1530 годзе Глінскі, як ваявода, удзельнічае ў паходзе на Казань. Што цікава, дзеянні маскавітаў былі паспяховыя, і татары казанскія адчынілі гарадскую браму. І тут узнікла такая калізія. Міхал Глінскі пачаў спрачацца з іншым ваяводам царскім, таксама, дарэчы, з літвінскага роду, з ваяводам Бельскім, хто першы павінен увайсці ў Казань, каб атрымаць як бы лаўры трыумфатара. І пакуль яны спрачаліся, як бы татары акрыялі духам, вось, і зачынілі браму, і не ўдалося тады взяць Казань. Вось. А тут выявіліся такія вядомыя ўжо нам з ранейшай гісторыі амбіцыі Міхала Глінскага, які заўсёды, ну, прэтэндаваў на першыя ролі. Авантурны склад гэтага чалавека прывёў да яго лагічнага канца. Дзяржавы Русь ён не стварыў. Ягоная пляменніца, дарэчы, выйшла замуж за вялікага князя маскоўскага Васіля і нарадзіла Івана IV, будучага Івана жахлівага садыста і забойцу. А Глінскі, каторы хацеў вярнуцца ў вялікае княства літоўскае, хіба пакаяцца, скончыў жыццё ў маскоўскай турме. Славалюбство и кипучая энергия Михала Глинского керовали ягоным лёсом. Магчыма, князь шкадаваў, что увайшоў у гісторыю роднай зямлі не як пераможца і ваяр, а як здраднік айчыня. Але гэта тая цана, што заплаціў ён за ўладу і жаданне стаць роўным з манархамі.